Добрый день, вы у эфиры «Беларускай свабоды», з вами Віталь Цыганкоў. І сёння мы абмяркуем, безумоўна, галоўную падзею гэтага дня, магчыма, і гэтага тыдня, гэта спыненне справы Белага легіёна. Пра гэта сёння паведаміў старшыня следчага камітэту Іван Наскевіч журналістам у Магілёве. І адразу скажу, што госцем нашага сённяшняга эфіру будзе адзін з цяпер ужо былых фігурантаў гэтай справы Андрей Комлік-Ямацін. Андрей, добрый дзень, дзякуй, што вы далучыліся да нас. Дзякую вам таксама. І адразу, я думаю, варта прывесці гэтую цытату з заявы следчага камітэта, бо пазней, пасля заявы кіраўніка следчага камітэта Наскевіча, сам следчы камітэт даў пашыраны каментар пра спыненне справы. Аналізуючы сабраныя доказы, следства прыйшло да высновы, што дзеянні фігурантаў фармальна утрымліваюць прыкметы стварэння незаконнага ўзброенага фармавання. Разам з тым, у час папярэдняга расследавання выяўлена, што дзеянні абвінавачаных не былі накіраваны на гвалтоўную змену канстытуцыйнага ладу і тэрытарыяльнай цэласнасці дзяржавы, а таксама на ўчыненне нейкіх іншых супрацьпраўных дзеянняў. І яшчэ адна важная цытата, якую, думаю, трэба прывесці, мы пазней яшчэ да этого будзем вяртацца. Гэта сказаў Наскевіч, што матэрыялы накіраваныя пракурору для вывучэння ацэнкі законнасці прынятага рашэння. Гэта вось менавіта цытата гаворыць пра тое, што канчатковая кропка все-таки фармальна яшчэ не пастаўлена. І зараз, я думаю, першым мы пачнем размову з нашым госцем, думаю, варта нагадаць, з чаго ўсё пачалося. А пачалося ўсё за некалькі дзён да 25 сакавіка, калі Беларусі рыхтаваліся адзначыць Дзень волі. Пачалося 21 сакавіка, калі Александр Лукашенко заявил, что в Беларуси затрымали десятки боевиков. Давайте послушаем. Мы уже несколько десятков задержали, не тех, что в автобусах, анархистов с масками, это не те, которые с оружием тренировались. Тренировались в лагерях у нас. Кстати, один из лагерей под Осиповичами был, в районе Бобруйска-Осипович. Остальные лагеря в Украине. По-моему, в Литве или в Польше, не буду утверждать, но где-то там. Деньги шли через Польшу, через Литву к нам, и они готовились. И вот мы пару десятков, ну вот буквально вот в эти часы задержали этих боевиков, которые готовили провокацию с оружием. Я не хочу сейчас перед всякими этими маршами много об этом говорить. Я вам потом покажу по телевизору и расскажу. Да рэчы, пасля той заявы Александра Лукашэнкі назіральнікі адразу заўважылі, што на той момант затрыманых яшчэ не было, хаця кіраўнік дзяржавы гаварыў ужо пра затрыманых. Але затрыманні пачаліся менавіта пасля ягонай заявы. Усяго было затрымана каля 35 чалавек. Спачатку паведамлялася, што справа вядзецца аб падрыхтоўцы масавых беспарадкаў, але пазней з'явілася абвінавачанне ў, цытата, стварэнні незаконнага ўзброенага фармавання і ўдзеле ў ім. Ну і потым у чэрвені фігурантаў гэтай справы пачалі вызваляць. І вот сёння навіна, якую мы абмяркоўваем, гэта спыненне гэтай справы. Адразу скажу, што наш эфір вы можаце слухаць і глядзець у нашым акаунце «Беларускай свабоды» у Фейсбуку, а таксама на Ютубе. І зараз, Андрей, все-таки перейдем до размовы з вами. Напэўна, першае, я хочу вас павіншаваць са спыненнем гэтай справы, не толькі вас, а всіх фігурантаў гэтай справы, усіх людзей, хто неабыякава глядзеў на гэтую справу. І, напэўна, сказаць, першае, задаць вам пытанне, як вы это ўспрынялі. Большасць тых людзей, каго зараз пытаюцца журналісты, кажуць, што для іх это было абсолютно нечакана. А для вас? Ну, для мяне сёння гэта было дакладна нечакана. Вось ты як бы жывеш, думаеш, што, ну, у прынцыпе, справа гэта надумана, нічога, як бы з нічога зробленае, але спадзяешся на лепшае, але вось калі это лепшае прыходзіць, то адразу як бы ты не зможаш зарыентавацца, ну, як бы такой трошку прастрацыі яшчэ дагэтуль знаходзішся. Ну, это радасная прастрацыя, можна сказаць, в любым выпадку. Ну, радасная, да, так. Ці ёсць у вас такое адчуванне, што все з плечэй гэта сышло, ці вось як мы казалі перад эфірам, і я падкрэсліў гэтыя словы Наскевіча, што канчатковая кропка яшчэ не пастаўлена, і вы яшчэ не адчуваеце себя цалкам свабодным? Ну, цалкам яшчэ фактычна, напэўна, не до канца яшчэ, ну, але ўжо я спадзяюся, што это проста, ну, нейкае вырашэнне нейкіх такіх фармальнасцей юрыдычных, што трэба накіраваць эту прокуратуру, каб это ўсё юрыдычна грамотна завершыць, то бок скончыць эту ўсю справу. Ось, як бы
Так. Скажите, вот пасля таго, як кропка будзе пастаўлена, ці лічыце вы, што можаце трошкі больш расказаць пра тое, што з вами адбывалася за кратамі, ці вот гэтая, нейкі, скажем, цяжар вот гэтай даведкі, гэтай заявы аб неразгалошванні, якую ад вас у вас была, яна все-таки неяк над вами вісне, і не всю правду вы можете сказаць. Ну, шчыра кажучы, я пакуль не ведаю, зараз пакуль, щоб падпіскі з нас ніхто не здымаў, ва всякім разе з мяне. Ну, пасля будзем уже глядзець, як будзе самаадчуванне, як будзе все это скончыцца, ну, і будзем размаўляць, калі што, наконт таго, што адбывалася, што было, як было, ці было наогул штосьці. Ну, ось якраз наконт таго, што было і як было, у нас таксама ёсць падрыхтаваная для вас невялікая даведка, што азначае справа патрыётаў, справа Белага легіёна, так называюць, і так, і што трэба пра яе ведаць. Нагадаю яшчэ раз, што у нас жывы эфір вы можаце глядзець у Фейсбуку і на Ютубе, і мы працягваем абмяркоўваць спыненне справы Белага легіёна з адным з фігурантаў гэтай справы Андрэем Кублік-Ямаціным. Андрэй, можа быць, такое пытанне не зусім вам, скажем, прыемна пра гэта згадваць, але калі вы былі затрыманы, то па беларускім тэлебачанні паказвалі кадры, яны, в прынцыпе, нарэзаныя, дзе давалі нейкія вашы фразы. Вось, з іх было цяжка разабрацца, в якім вы стане і што вы сцвярджаеце. Ну, сэнс быў тым, што вашы гэтыя выказанні прагучалі ў прапагандысцкім фільме БТ. Напэўна, пасля этого вы мелі магчымасць паглядзець яго, як бы такім уже поглядам са свабоды. Скажыце, ну, пры якіх абставінах былі гэтыя здымкі? Натуральна, што ніхто вас не пытаўся дазволу, але вот можна было неяк так, можа, гаварыць так, улічваючы, што ваши некие выказанні могуць выкарыстаны ў прапагандысцкіх мэтах? Ну, скажем так, мне сказалі ў свой час, што трэба зрабіць аператыўную з'ёмку ўсяго гэтага, як бы ось, і гэта было без прысутнасці праваабаронцаў, без адваката, як бы. Тое, што там было нарэзка, то фактычна там, ну, як бы быў нейкі кшталту допыту, пасля яно было змантажыравана ўсё добра вельмі, там як трэба, фактычна. Ну, не ведаю, там падчас гэтага, як бы, гэтай размовы, там, магчыма, ўжываліся якісьці спецсродкі, я не ўпэўнены, але ну, я вельмі дрэнна, можа, я быў знаходзіўся ў такім псіхалагічным стане, але вельмі дрэнна памятаю менавіта гэты працэс самых здымкаў. А што вы кажаце, сродкі, маецца на ўвазе нейкія рэчывы, якія, можа быць, паплывалі на вашу свядомасць, і што вы не зусім памятаеце, што тады гаварылі і в якім стане былі? Перад гэтай відэазапісам далі выпіць стакан мінералкі мне. Вось, што там гэта была з мінералка, я не ведаю. Што-небудзь яшчэ за час знаходжання ваша за кратамі можаце згадаць, што, на вашу думку, відавочна парушала нейкія правілы абыходжання з арыштаванымі? Ну, фактычна такога, каб явных парушэнняў такога не было самого рэжыма, як бы, то бок з боку турмы КГБ і турмы на Валадарскага такіх, як бы, не было нічога парушэнняў. Ну, прынамсі, да вас фізічная нейкая сіла не прымянялася? Фізічная сіла ніякай не прымянялася, больш псіхалагічны быў ціск, як бы, ось, падчас усёй гэтай справы. Пагражалі нейкай вашай будучыні ці нейкімі сямейнымі абставінамі? Ну, скажем так, ціснулі даволі такі, ну, я б не сказаў, што так, щоб прям ось натуральна, якби чимось погрожали, ну, такими намеками некими такими, штось. Пакуль Андрэй быў за кратамі, Радыё Свабода зняла сюжэт пра ягоную сям'ю і зараз таксама прапануем яго вашай увазе.
Кахаю, милая моя, тебе бесконца и отдана, кахаю в свете зор и дня, душой открытой, опонтанно. Это вельмі такі романтичны чалавек, хаця ён хавае гэта, нікому не паказвае. Калі ўжо так не проста сяброўскія адносіны былі, першае, што мне падарыў, гэта зорнае неба. Мы былі ў паходзе, ну, а пасля вяселля ён мне зрабіў падарунак падарожжа ў Індыю, тому што я марыла са студэнцкіх год, гэта такая блакітная мара, недасягальная была. Пакуль ніяк, вось тое толькі што наткаў засталося, як бы, ну, тое, што ў краму здавалі ўсё, тому што я вышываць не ўмею на гэтай машынцы. Ніяк пакуль, ну, людзі, ось, якія замовы рабілі, у нас недаробленая замова ляжыць, як бы яны разумеюць, сказалі, ўсё, мы будзем чакаць, колькі трэба, вы не хвалюйцеся, ўсё добра, ўсё. Дед купил машину вас себе. Поедем зараз. Со мной, конечно, шукаю. По парку гуляем, до дяді ходить, разглядає, де тата. Спати не могла, напевно, дні 34 я їсти зовсім не могла. Йому це було, він хвилювався, що я хвалююся, і він хвилювався. Спав вельми древно, я вчора більш-менш тільки першу ніч поспав, тому що я так само вже почала успокоюватися. Жулик? Жулик, еще какой жулик? Жулик, иди дед собирает игрушки, помогай деду. Не ждали такого, конечно, что будет. Как мы между собой говорили, удар под дых. Ну, сейчас мы как бы, ну чего, смирились, что ж делать. Как есть, так есть. Это уж случилось уж такое, чего ж теперь сделаешь. Ничего, будем триматься. Андрей, вось 29 чэрвеня вы былі вызвалены, вярнуліся дадому, дзе вас, як мы бачым, вельмі чакалі, дзе вы пісалі кожны дзень і лісты і вершы. Як пасля гэтага змянілася ваше жыццё? Ну вот, напэўна, многія вашы знаёмыя все ведалі, што вы фігурант справы, вы зараз вярнуліся. Як людзі рэагавалі на то, што вы там былі? Чаго больш, якіх рэакцый вы сустракалі сярод вашага асяроддзя? Ні адной як бы адмоўнай накірунку да мяне рэакцыі не сустрэў. Як бы усе ўсё разумелі, ўсё як бы ведалі, і на працы, як бы на дзяржаўным прадпрыемстве, на тым жа заводзе. Усе добра людзі разумелі, падтрымлівалі, таксама былі вельмі радыя. За гэты час, пакуль я як бы быў за кратамі, вельмі шмат з'явілася сяброў у мяне і у маёй сям'і, якіх я яшчэ дагэтуль яшчэ не ўсіх ведаю, вельмі хацелася бы, канечне, пазнаёміцца. Вось, як бы, ну, думаем, што запросім калісьці там усіх на госці, каб усім сказаць дзякуй вялікі, шчыры. Асабліва дзякуй Ніне Шыдлоўскай за тое, што она ўсё гэта на сваіх плечах вынесла, ўсё гэта пратрымала, як бы нас падтрымлівала, і наша сем'я. Это проста вялікі гмах такі чалавек. Вялікія за гэта і падзяка. Ну вось, як мы бачым з гэтага сюжэта, які толькі што нашы гледачы пабачылі, вы рамеснік, вы такі робіце арыгінальныя рэчы. Як у гэтым сэнсе? Ясна, што зняволенне паўплывала на гэты ваш бізнес ці ваше захапленне. Што-нибудь удалося наладзіць? Ну вось зараз патрошку наладжваем, як бы, ну, справа так уже ідзе, шчыра кажучы, не вельмі заўзята, як она раней ішла, бо трэба нейкую рытму ўключыцца, як бы зноў пачаць гэта патрабуе часу, зноў пачынаць это ўсё аднаўляць, і суполку весці сваю, як бы ўсе гэтыя рэчы рабіць. Вось. Ну, і да таго ж яшчэ ў мяне падчас вобшуку была тэхніка забрана, на якой змешваліся матэрыялы, якія мне непасрэдна патрэбны былі для маёй этой рамеснай дзейнасці. То бок там файлы нейкія, малюнкі, вось, каб все это вышываць і ткаць. Мы зараз павінны ўжо будуць напісалі, што прыйшла папера, што павінны будуць аддаць это ўсё. Нарэшце, вельмі дзякую. Уже чакаю, каб усё гэта зноў па-чалавечы. Ну, сёння толькі паглядзеў у паштовым яшчыку. Ясна. То бок, в прынцыпе, яны все рыхтавалі да таго, каб сапраўды 30 лістапада, як і было загадзя заявлена, спыніць гэтую справу, і ўжо такі фармальная, скажем, падрыхтоўка да гэтага ішла. Ну і яшчэ адно
важное пытанне, якое сапраўды, мне здаецца, зараз журналісты задаюць многім былым фігурантам этой справы. Ці збіраецеся вы нейкай форме патрабаваць матэрыяльную кампенсацыю за сваё, як цяпер высвятляецца, незаконнае ўтрыманне за кратамі? Ну, таксама як бы неправамоцна даваць адказ на такое пытанне, як это будзе выглядаць эта кампенсацыя, тому што это трэба ўсё ж такі параіцца з адвакатам са сваім, як бы даведацца, як это робіцца і як это рабіць лепш і калі. І там, ну, як бы пакуль што справа яшчэ ўсё ж такі прокуратуру пайшла, таму ну, пакуль што, напэўна, пакуль не будзем яшчэ падаваць нейкія скаргі там ці яшчэ штосьці. Я думаю, это складаецца, як в цивилизованных краінах, з тых, што страты, якія чалавек зведал на сваёй асноўнай працы за таго, што не хадзіл, страты за патэнцыйнага прыбытку, ну і, безумоўна, страты фізічнага здароўя і маральныя пэўныя страты, маральную шкоду. Вот з гэтага можна ўсяго меркаваць пра суму кампенсацыі. Паўтаруся, у цивилизованных краінах Беларусі, ну, ёсць, дарэчы, выпадкі, уже ідуць в сацыяльных сетках, в СМИ обмеркования, все-таки выпадки такие были. И мне кажется, это имело бы и некую такое политичное значение. Вот про это вы не задумывались, что все-таки варто потребовать справедливости в этом сенсе? Ну, я ж кажу, што гэта ўсё трэба будзе высвятляць ўсё са сваім праваабаронцам. Добра, дзякую. Гэта Андрей Комлік-Ямацін, сённяшні госць нашага эфіра. А зараз з намі на сувязі яшчэ адзін былы фігурант гэтай справы, нефармальны лідар Белого легіёна Мирослав Лазовскі. Мирослав, вы нас чуеце? Так, так. Ну, таксама павіншую вас з фармальным заканчэннем гэтай справы, то, што афіцыйныя ўлады спынілі справу патрыётаў ці справу Белого легіёна. І маё, напэўна, першае пытанне для вас, просьба даць нейкую такую, можна сказаць, грамадска-палітычную ацэнку, чаму ўлады пайшлі на это, не сталі рабіць нейкага суду, не сталі рабіць нейкага хаця б мяккага пакарання, а проста спынілі справу. Можна сказаць, што ў беларускай гісторыі гэта дастаткова унікальная падзея. Ну, так, ну, по-перше, дякую за віншаванне. Одно, что я тут хотел бы докладнить, что справа еще не сконченная. Наколькі вось я почитал комментар з боку господарыні Ганны Викторовны. Вось, справа перададзена в прокуратуру, и только калі прокуратура прыме решение, то справа можа лічыцца сконченной. А до того, як бы, статус наш, ну, як бы, не змяніўся. Ось, подписки маюць силу и все остальное, карацей, вось, ну, атрымліваецца, что чакаем вынікаў з прокуратуры. В любым выпадку, сённяшняя навіна, паведамленне следчого комитета, гэта, безумоўна, станоўча, і можна назваць яго перамогай. Па-вашаму, все-таки чым яна была выклікана? Чаму улады так зрабілі? Ну, по-перше, наколькі я могу зразумець, что подставаў для таких вось абвінавачванняў не было. Потому что вот на комментар следчего комитета там указано, что утрымлівались формальные прикметы, по яким, ну, этого незаконного збройного формования мы формальные прикметы утрымлівались, але ніякія там злочинствы не были зроблены, ніякія там астатнія там дзеянні, і тому гэта было палічана малозначнымі, ну, як бы, парушэннямі. І там яшчэ утрымліваецца такое, што не было грамадскай небяспекі, ну, то бишь, в тым плане, што не планавалі і не здзяйснялі нейкіх, ну, крымінальных дзеянняў. Вот. Таму атрымліваецца, што такой падставы, вось, ну, вот такая подстава, это раз, а по-другой, конечно, безумовно, это широкая громадская подтримка и увага. Вот. Такое, так само, правильно сказали, что в истории Беларуси такое першиню. Вот. Это, я думаю, значно повпливало. То, что вы потому кажете... что все дзеянні, они отбывались под пільнай громадской увагой. І гэта сапраўды вельмі важна, паколькі, ну, як сведчаць многія палітолагі, аналітыкі, галоўнай мэтай гэтай справы гэта было увесці нейкую ін'екцыю страху ў беларускае грамадства. Па-вашаму, сыходзячы з таго, як развівалася гэтая справа і далейшыя падзеі Беларусі, удалося гэта ўладам? Ці ўсё-такі вот менавіта рэакцыя грамадства, шырокі розгалас паказаў, што грамадства умее адстаяць і сваю пазіцыю?
Ну, так, я думаю, что это менавіта так і адбылося, што вось такая хваля падтрымкі якраз показала не тое, што людзі вось поверілі в тыя фільмы жахаў, якія крутились по БТ, там ці тыя розныя там артыкулы, што там на в газетах былі, вось, а якраз тая наадварот, шырокія грамадскія масы, яны в гэта не поверілі. Не поверили, и вот такая хваля солидарности, я думаю, как раз на это, тыя, хто хотел зрабіць инъекцию страху, то как раз яны атрымалі адваротны эффект. Дякую, Мирослав. З нами на сувязі був Мирослав Лазовський, лідер Белого легіона, неформальний лідер Белого легіона. І сьогодні у нашому живому ефірі разом з Андреєм Комлікематіним ми обмірковували справу Белого легіона, а менавіта тую навіну, што улады, следчы камітэт закрылі гэтую справу. І гэта наш живы эфір вы можете глядзець у Фейсбуку і на Ютубе. З вами был Віталь Цыганкоў. Заставайтеся со свободой.